Сёння 29 кастрычніка. Гэта дзень памяці ахвяр палітычных рэпрэсіяў на Беларусі. Мы з вами знаходзімся на ўзгорку, які назвалі Галгофай. Чаму Галгофа? Таму што вакол шмат пахаванняў ахвяр сталінскіх рэпрэсіяў. Колькі гэтых ахвяр, ніхто дакладна не ведае. У 90-е гады улады афіцыйна прызналі, што тут ляжаць не менш за 30 000 жыхароў Беларусі. А вольныя гісторыкі лічаць, што тут іх удвая, а магчыма нават утрая больш. А вось крыж з выявы Вацлава Ластоўскага. Гэты крыж усталявалі ў красавіку 16-го года актывісты грамадскага аб'яднання таварыства імя Вацлава Ластоўскага. Але ж чаму менавіта 29 кастрычніка адзначаецца ў нашай краіне як дзень ахвяр палітычных рэпрэсіяў? Таму што ноччу 29 кастрычніка 1937 года у сутарэнні турмы НКУС у Мінску у так званыя амерыканцы сталінскія каты забілі больш за 70 прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі. А ў наступную ноч, 30 кастрычніка, яшчэ 35 чалавек, разам 106. І вось у 90-е гады журналісты, якія пачалі пісаць пра курапаты, пра забойствы, пра гэтыя ўсе злачынствы, яны ў сваіх публікацыях аб'ядналі гэтыя две ночы ў адну і далі назву «Расстрэльная ноч». На самой справе было дзве ночы. Наогул, у месяцы так званага вялікага тэрору, які пачаўся афіцыйна ў ліпені 1937 года і скончыўся ў лістападзе 1938, на Беларусі кожную ноч забівалі ў сярэднім 600 чалавек. Лепшых прадстаўнікоў нашага народа, лепшых сыноў і дачок. Вазьміце 600 чалавек і памножце на 17 месяцаў. Вы ўбачыце агульную лічбу больш за 10 000 чалавек. Я яшчэ раз кажу, гэта былі лепшыя нашы людзі, лепшыя. Чаму так было? Навошта гэта было ўсё вар'яцтва? Ёсць розныя думкі на гэты конт, але мне больш за ўсё падабаецца тая думка, якую выказаў вядомы даследчык рэпрэсіяў Леонид Маракоў. Ён казаў, што кіраўнікі партыі дзяржавы і перш за ўсё генеральны сакратар камуністычнай партыі Сталін і старшыня Савету народных камісараў ССР Молатаў, яны вельмі баяліся, што ў надыходзячай вайне, якая ўжо насілася ў паветры, гэтая вайна, другая сусветная вайна, Беларусь можа атрымаць незалежнасць. І вось каб гэтага не здарылася, яны вырашылі знішчыць лепшых мысляроў нашай краіны, тых, каго мы можам назваць інтэлектуальным фондам нацыі. І яны, на жаль, гэта злачынства ўтварылі. Забілі гэтых людзей. Таму мяне вельмі здзіўляе, што сёння нашыя ўлады розных узроўняў кіравання ад рэспублікі да раёнаў намагаюцца сцёрці з памяці гэтыя трагічныя падзеі. Гэта небяспечна тым, што калі ў краіне ізноў нейкі вар'ят прабіраецца да ўлады і намагаецца разгарнуць масавыя рэпрэсіі, тады народ не пераўтвараецца ў палітычную нацыю. А калі народ не пераўтвараецца ў палітычную нацыю, а мы ведаем, што на Беларусі пакуль што няма палітычнай нацыі, народ, зразумела, ёсць, як жа, без народа, а палітычнай нацыі няма, то тады не будзе незалежнай краіны. Дарэчы, шаноўнае гаспадарства, калі ласка, задавайце пытанні па тым тэмам, якія вы тут слухаеце. Тым, хто будзе задаваць лепшыя пытанні, я буду даваць у падарунак сваю кнігу «Старонкі мінулага» з аўтографам. Гэта вялікая кніга, у яе 656 старонак. І другое. Магчыма, у вас знойдуцца свае тэмы, якія маюць сувязь з тымі ці іншымі датамі. Дасылайце нам гэтыя тэмы і гэтыя даты. Лістапад, снежань, студзень, люты, сакавік і гэтак далей. Калі ласка, мы будзем адказваць.